гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі заплечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць з захапкам кветак. Хацелася пачуць: «Сынок», ускрыкнуць радаснае: «Тата!» Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі, ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег, дамоў вярнуліся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае: «Прыедзе». Калі ўкрыўдзі мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось уся наша сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому. А шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.